Вітанкі, вітанкі. Що, яно пайшло, не? Гарбатка моя, гарбатка. Так, зараз будем глядзець. Бачу, это фака стрыміць, і бачу, я ўжо стрымлю. Файненько, файненько. Давайте послухаем, як гэта вучыць. Ну, нібыта чутна, як ён шкрабае. Але, мабыць, варта зрабіць трошки гучней. Зараз пачакайце. Проверка чатика. Ага, ёсць. Зробім трошечки гучней. Ама! Няхай ён малюе, пакуль мы наладжваемся на стрым. Там што яшчэ варта зазірнуць у TikTok. Так. Вітанкі, вітанкі, TikTok. Ага, бачу, ідзе. І я варушуся нават. Я ж варушуся нават. Ну так, варушуся. З затрымачкай, але варушуся. О, я чую, там цягнік ідзе. Вы чуеце цягнік? Дзесьці ў дальчыні ідзе цягнік. Так. Што у нас сёння за гульня? Памятаеце, надоечы у нас была батанікула, потым яшчэ была чучел. Файныя міленькія гульні. Трошкі дзіўныя, але ў асноўным ўсё ж такі міленькія. Вось ад гэтых жа жэўжыкаў чарговая міленькая гульня. Рыхтуемся. Будзе добра. Не, гарбатка ёсць, яблык ёсць, вода ёсць, все, я падрыхтаваны. Хутчэй за ўсё, клавіатура мне ўвогуле не трэба будзе, таму я буду... Не буду, вы ж все равно не пачуеце. А тады буду просто сядзець і піць гарбату і варушыць мышкай. Так, дзе мы знаходзімся? Мы знаходзімся ў нейкім пакойчыку. Малы. Замест таго, каб спаць сярод начы, малюе. Знакомая сітуацыя, дарэчы. Знаёмае з дзяцінства. Я таксама гэткім займаўся. Так, што ў нас тут можна клікнуць? А, можна клікнуць пайсці спаць. Трошки цішэй сабе зраблю. Опа. Штосьці пайшло не за планам. Дзе мы апынуліся? Можна што? А, можна взяць сябе за шкірку і цягнуць, не халеры сабе, тут кіраванне імерсіўнае. Вау! Падарунак! І яшчэ два нейкіх жэўжыка. Гэта у нас значок захоўвання, я так разумею. Жэўжыкі не тое, каб хочуць, каб іх краналіся. Калі наводзіш на іх курсор, яны знікаюць. Окей. Ага. Шпыньк. Дзень добрый. Ого. Калі у вас раптам эпілепсія, спачуваю,
лепш гэтую гульню не глядзець, таму што калі я не памыляюсь, яна моцна даклупашыць па вачах. Як заўжды ў гульнях Amanita Design, логіка тут трошки своеасаблівая. А. О. Хе-хе-хе. Як заўжды, выглядае своеасабліва стылёва, а гучыць безумоўна шыкоўна. Менавіта гукамі яны добра так лупашаць па галаве. Менавіта гукамі. Ля, як яго. Што ж ты на ноч еў, каб табе гэткае снілася? Гімнастыка вачэй яшчэ рана. Містер Сінкер, мы толькі пачалі. Яшчэ толькі самы-самы пачатак. Так. Мы дазналіся гісторыю гэтага жэўжыкава. Тут ёсць у нас некаторы булінг, так бы мовіць. Вітанкі, вітанкі. О. На сябе? Окей. А, гэта некаторая такая варыяцыя Хаанойскай вежы. Окей. Так нам трэба далей ісці ці як? О. Теперь обратно. Теперь зноўку сюды. Цікавая механіка руху, то бок трэба яго за шкірняк цягаць. Як заўжды, у Amanita Design музычныя нумары уражваючыя. Ля, кайфую, паглядзіце.
Штосьці да халеры хтанічна адбываецца. О, гімнастыка вачэй. І все разламалася. Окей. Гэта адчуваецца як насамрэч як Silent Hill, то бок у нас ёсць моманты, калі адбываецца нейкая лютата, і моманты, калі ўсё мёртвае не рухаецца і ўвогуле адсутнічае. Так я не думаю аб дрэнным. Мне падабаецца. Зараз жарэм штосьці зеленае, зараз кудысьці дойдзем. О, дайшлі. О, цяпер можна сажраць штосьці зялёнае. Паглядзіце на гэтую прыгажосць. Як яно варушыцца там, яно жывое. Ну тут в основном не зеленые, тут больше червоные. О, не халера себе. Будем лічыць, что гэта лагічна. Ой, глядзіце, там хтосьці сядзіць. Влазь, поразмаўляць трэба. А, теперь другая рука. Вітанкі, вітанкі. Дякую. О. А ты хто? О! А ось і мячик. Все добренько. Працягваем бегчы за мячиком. Гэта вось што бывае, калі перад сном смачна паесці чаго-нибудь вострага. Будьце з гэтым асцярожныя, таму што можа здарыцца вось гэткае. Божухна. Голова слоик. О. А що треба зрабіць? Крывавыя каўбасы пажэрці. Насамрэч я ў дзяцінстве нават уявіць не мог, што я б гэтую каўбасу мог бы есці, таму што я дужа не любіў амаль што ўсё хатняй вытворчасці. Так, трошки незразумела. Што нам трэба зрабіць? А, зразумеў, божухна. Трэба прытуліць далоні туды, куды трэба прытуліць. А,
Епть. А божух на вітанки Орегана. Твоя любимая гульня. Мы яе глядзелі ў малаточка. Мы яе глядзелі ў тодзі. Цяпер і я мушу прайсці. Таму што яна, дарэчы, шаноўныя, зараз гэтая гульня ў ЕГСе бясплатная, таму абавязкова залятайце, забірайце. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Крывавый слоик. А, мячик. Працягваем бегчы за мячиком. Опа-на. Кудысьці прыбеглі. Асцярожна вочы. Ва ўсіх падрываныя галовы. Опа, а ты хто? О, файна. Хе-хе. Ага, бачу, гэта сюды. Ну, бачиш, гэтакія сюррэалістычныя, пабудаваныя на такіх яскравых незвычайных вобразах гульні, яны адгукваюцца на ўзроўні пачуццяў. То бок, мне больш падабаецца прыгодніцкі хорар, а гэта менавіта туды глыбока б'е. Зараз жарем. Што ж нам трэба здабыць? А, о! Гэта нам трэба ўпіхнуць у... Цябе? Не, не ў цябе. Сюды? А. А. Вітанкі. А як тебе оторвать? Почекай, малий. Зараз сцямім, що треба зробити. Тутака яна не дацягваецца ні да яго, ні да свайго тулава. Тутака яна дацягнецца да яго, хутчэй за ўсё. Да тулава не дацягваецца, а сюды... Трымай, ну трымай! Во.
Ну? А, поехали. Хе-хе. Так, гэта у нас сюды. А ты у нас що будеш рабіць? Щось не заводится. Во. Що з гэта на... А, нам трэба вось гэта... Патрымай, калі ласка. Вось гэтае трэба. Ось сюды мае. Що гэта з яго вылезла? А-а-а. Ось сюди. Ні, так... О. А як його скинуть? А, ну можна і так. Во. Мне здавалася, гэта тулава нейкага мядзведзя. А, все слушно. О, хе-хе-хе. Отрываем головы без регистрации СМС. Божух, на якія зайцы. Ха-ха. Вось гэты апошні быў прыгоженькі. А о, я ж казаў, гэта будзе мядзведзь. Не адразу, але. Так, мы пайшлі, дарэчы, по колу. Мабыць, нейкую канкрэтную голову нам трэба не просто выкінуць, а, мабыць, вось гэтак трэба зрабіць. Во. Дзень добрый. О. А що треба зробити? Чи то щось ухапіть і потягнуть? Чи то його почухать треба? Що це за кубик, до речі? Куди він нам спотребиться? Не рипайся. Так. Ну, ось ми натискаємо, і воно таке... Що ти хочеш мені сказати? А. Треба було потягнути. Так, спадзяюся, кубик Рубіка збіраць не трэба будзе, таму што я ўжо давно гэтым не займаўся. Калісьці ў дзяцінстве было, але не на прафесійным узроўні і ўвогуле даволі слабенька. Халера.
Что ты ржекаешь, скотыняка? Так, почекайте, почекайте. Так, ну ён дакладна мяне дурыць. Ах ты ж паскуда. Вось що нам трэба. Нам трэба голова качки. Зноў кубик, ну так. Ён ва ўсіх ляжыць, такі выцвеўшы на сонцы, такі аблезлы. У каго заўгодна знойдзецца. Вау. Вау. О. А ты хто? Які прыгажунчык. Дзякую. Я кубик Рубіка збіраў, але ён збіраўся як пашчасціць. То бок там былі ў мяне сітуацыі, якія не збіраліся. Вау. Ля прыгоженька. А, яшчэ з кніжкай, не халеры сабе. Як заўжды, у музычным сэнсе дуже добра. Так, карацей, я зразумею, ось ён танчыць. І трэба спаймаць вось гэтую. Оба! Для не спаймалі. Так. О, спаймалі. Пашчасціла. Оп, спаймалі. Выпадкова абсалютна. Так, цяпер ён будзе запальваць гэтыя свечкі. Адну не схапілі. Так, пачакайце. А, не тую не запаліла. Яшчэ раз танчым. Давай. Запалілася. Вау. Я кайфовые жевжики. Осторожно, вочы. Ух. Ляшу робится. Все, пройшли гульню. Так, пачакайце. Мне абяцалі, што найменш 2 гадзіны. А, не прайшлі яшчэ. Мы яшчэ не прачнуліся, все добра.
Доўга пакутаваў. Ну, паглядзім, як мы паспеем. Я спадзяюся, так гадзінкі 2-3 хоч. Малаточак просто быў спужаны. Я яшчэ на праходжанні Silent Hill 4 заўважыў, што калі яму страшна некамфортна, ён пачынае жартаваць, скардзіцца і трошки падтупліваць. Таму праходжанне 4 Silent Hill мне гэтак спадабалася. Так. Мы прачнуліся у нейкай лухце. Шо гэта такое? Шо это? Чаму так не прыгожа наўкол? Лето божухне. Не люблю лето. Так. Зайцетрус. Вау. Ну, гэткае лето выглядае трошки больш прыстойна. Калі наўкол будуць лётаць мясныя калакольчыкі, то я не супраць. Так, вас можна чапаць? О, іх можна чапаць, слухай. Іх можна перасаджваць. А навошта? Давайте запхнем усю тую адтуліну. Не. У гэтую адтуліну не пхаецца. Шосьці нас там учапіла. Мінус рука. Так, ну давайте паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Все, больш нічога няма. Окей, тады будзем займацца морквамі. Ці можна мне ухапіцца за цябе? Не, нельга. Ля, якая кайфовая морква. Яна яшчэ і спявае. Штосьці зялёнае? Ну так, давай паспрабуем. Тут засталася величезная адтуліна. Так, тут таксама нічога. Некае занадта летняе лета, давайте шукаць выйсце з яго. О, вось што трэба было зрабіць. Дзень добрый.
Не, дык дай яму. У выніку. Гэта працуе, окей. О, змяніўся колер гэтага. А як з табой узаемадзейнічаць? О! Ні халеры сабе. Ай, кайфы. Вось гэтак я адчуваю лета. Менавіта. Дзень добрый. То бок з імі мы яшчэ не скончылі. Окей. Пайшлі шукаць морква. Дзе моя гарбатка? Дзе да мяне? Вітанкі, калакольчык. О! Зайца разаніна адбылася. Ну так, я шосьці памятаю, шосьці тут малаточак нечым займаўся. Тут штосьці трэба скрафціць, адрубаючы галовы, морквы і гэтак далей. Так, тебе, мабыць... Не. Давайте яму запхнем морковку, каб ён, магчыма, стаў больш моцным. Вау. Ну, не выдумляй, Рэгана. У Рэганы пятнічны настрой. Нічога ён з морквой не робіць. Так. Не-не-не-не-не. Давай мы табе галаву рубанем. Стой. Во, ось тут так и стой. Всё. Цяпер рубаем зайца. О, два зайца. DLC, да, Kingdom 2 про мастака психічнага? Вау. А можешь постріміць, я б паглядзеў. Неть. Ну, выглядае прывабліва. DLC про мастака психічнага. Ухваляю. Спокойно, зайцы, а то зараз Рэгана зноўку будзе выдумляць. Тягнем. Все яшчэ не хапае, окей. Ну там у нас есть яшчэ одна морква. Ух. Не-не-не, ты гэта трымай. Нам трэба зноўку зрабіць. Стой, во.
Ёсть. Ну шо, 4 нас мусіць ужо хапіць. Хапайся. О, хапіла. О, ля, якая прышпільная. За этой зарфою. А ты шо не веселый? А, и он теперь будет за нами гнаться? А тут морква. Не? Окей. Мы зрабілі шосьці не так. Моркву... А, магчыма, нам трэба... Павыцягваць гэтых доўбняў. Дапамагай. Окей. Не, гэты захраслі канкрэтна. Гэты ўставіў сабе моркву па самыя гланды. Давайте спрабуем. Тут ж больш нічога няма. Не, здаецца, больш нічога няма. Тады давайте яшчэ раз паклічам велічэзнага зайца. Дарэчы, пра зайцаў. Там у той выйшаў пераклад песні, якую я шмат разоў чуў у тыктоку, але ні халеры пра яе не знаю. Песня называется «Заяц Гарпия». Что такое заяц Гарпия? Мне б хто патлумачыў, таму што мне неяк уламы гугліць, што гэта значыць. Ну, вось гэтая песня Харпі Хері. О, во, што трэба было зрабіць, божухна. У нас беларусізавалі, пераклалі як «Заяц Гарпія». Бяжым, бяжым, бяжым. Ну, трэба мусіць будзе пагугліць, што гэта значыць. Песня файная, дужа-дужа прыгожая, але нейкая аж піпец якая таемная. Так, зайца мы яшчэ не зарубалі, таму відавочна вяртаемся нанова. Ёсць у мяне адчуванне, што таго зайца мы мусім зарубаць. Што тут робіцца? Накрука цябе. В сэнсе, яны яшчэ і не рубаюцца. А чаму вы не рубаецеся? Халера. Мне не падабаецца. Эць. А тут така што?
Що з вами не так? Біжи сюди. Вертайся. Психічна, ну, виглядає так. Воу. Ну, доволі психічная. Ля, і гэта так само не рубаюцца. Шоу таленавітых жэўжыкаў. Як заўжды, годні аманіты дызайн, супер музычныя. Матка боская. О. Яшчэ адна гільяціна. Гімнастыка вачэй. Ну так. У гэтых сусветах гімнастык вачэй трэба, таму што ўсё да халеры яскравае, да халеры насычанае. Ты вылазіць будзеш? Шо? А, во, пачакай, пачакай. Не. Ух, так, шо гэтая халера робіць? Ага. Ну, а гэтыя тут жаруць. На пікніку сядзець. О. Гэта можна цягаць. О. Лагічна. Слухай, можа мы цябе рубанем? Не хочаш? Не, не хоча рубануцца. Вы паглядзіце, якія прыгажуны. Во! Якія прыгажунчыкі тут сядзяць. Хутчэй за ўсё, нам трэба неяк наладзіць сістэму, каб таго зайца, які выскачыць, мы тройчы рубанулі 3 гільяцінамі. О! Шосьці спрацавала, пайшліце. Паглядзім. А, ён просто тут гулькаецца. Як я разумею, трэба ўсім знайсці нейкае месца. У нас тут некалькі жэўжыкаў, якія ні халеры не робяць. А сюды можа запхнуць? О, можна запхнуць. А, але ён выскоквае.
Во. Божух на шо з калярами. Ой, гімнастыка вачэй. А, во, і гэтая гільяціна цяпер таксама падрыхтаваная. Бачце, на іх яны робяцца крывавымі і на іх сядаюць крумкачы. Яшчэ гэтую трэба неяк дапрацаваць. Як цябе дапрацаваць? Тут така гэты рычажок дзесьці ўверсе занадта. Нам бы нейкую вяроўку. Але гэтая халера моцна зробленая. О! Спрацавала! Смешненько. Так, смешненько. Ау, спрацавала. Так, ёсць у нас 3 гильотины. Давайте рубать зайца. Спокойно, мистер Синкер, гэта тут нормалёва. Гэта лето. Ну шо, побегли. А, головы выбухаюць. Рэш. Ёсць. Шпак. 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 Чпок, шпак, чпок. Бежим! Апошняя гильотина. Шпок, шпок. Рубай! Ух. Хух. Ну ўсё, далі рады. Халера, яшчэ мы не скончылі з гэтым сусветам. А, ну вось мы ўжо прыйшлі паглядзець на рэшткі. Смачна есці, прыгажунчыкі. Так. Шпок. Смачна есці. Все механікі все яшчэ працуюць. А, вось. Дзеля гэтага мы шлі. А шо гэта? Шалом. Матка боская. І, вядома, шалом ужо не здымаецца, но... Таму што не трэба насоўваць на галаву усялякія дзіўныя рэчы. Гэтая гульня, яна, ведаеце, яна такая адукацыйная. Нам распавядаюць, што не трэба рабіць вось гэткую лухту. Хапай ножа. Ножа хапай. У сэнсе нельга схапіць ножа. Ля. А ты шо такое? О! О! Гэта наша голова.
халеры не зразумела, але відавочна просто так нам галаву не аддадуць. Давайте глядзець, што тут можна зрабіць. Воу. Виделец. Супер виделец. О. О. Схапили виделец. Окей, понесли виделец. Трымай виделец. И иди. Але жудасна. Ну, трошки жудасна, так? Кому виделец, тебе? Але мне ось у сувязі з тым, што я люблю і лёгка ўспрымаю іншыя сусветы з іншымі правіламі, яно здаецца проста трошки дзіўнаватым, але нават не той каб жудасным. Выжаўкі сабраліся маю галаву есці. Зразумеў, зараз мы вам яшчэ ножа прынясем. Эць, асцярожна трымай ножа. Ну шо, смачна есці вам? Ага. То бок гэта яшчэ не ўсё. Гэта не зусім тое, што ім трэба. А вы што такое? А куды я падзеў? Не спадабалася прыправа. Магчыма, нам зараз іншую дадуць. А можна нам, калі ласачка, іншую прыправу? А можа спрацуе, калі мы проста яе выкінем? То бок вось зараз. Без прыправы. Швеньк. Не, таксама не спадабалася. Слухай, сапраўды, а можа іх можна месцамі змяніць? О, іх можна месцамі, бляха, а мы ж згубілі прыправу. Дзесьці вось тутака я выкінуў прыправу, а дзе яна? Ля, засуфлочылася. Нам бы як-небудзь перазапусціць, таму што я вось тутака выкінуў гэтую халера перашніцу, і цяпер не бачна, і ухапіць нельга. А, во, знайшлі. Всё добра. Самае жудаснае. Ну... Самае жудаснае, гэта калі ў жудасным сусвеце ты разумееш, што трэба рабіць, але не можаш праз нейкія бюракратычныя праблемы. Так, пакажыце яшчэ, што трэба рабіць. Гэтаму трэба ножа. А, не, вось апошняму вілку. Апошняму вілку. Ось так паспрабуем.
Порезали. О, поперчили. На виделец насадили. О, спрацавала. Все нормально, все. Доброго вам дня. А далее что? Так, ни туды нельга. Пошли яшчэ раз хлопцаў памацаем. Хлопцы. А що далей? А, логично. Ей! Маленькие амурчики. Что с вами робить-то? Я не дуюсь. А слухайте, магчыма, трэба іх туды ў руки засунуць? Трымайце. Не? Окей. А калі сюды прыйсці? Дзе вы там згубіліся? Алло? Не. І не сюди. Кудысьці нам трэба вдуть. А, во. Не, чи не во. Шосці складанае. Наши амурчики мусяць камусьці вдуть. А кому? А слухай, магчыма, давайте паспрабуем. Гэта выглядае як судна. Логично. Сядай давай. Не, почакай. Я ж на яго сесці мушу. Дякую. Сядай давай. Сядай, кажу. Амаль. Не, это не софтлок. Это проблема коммуникации с амурчиками. Все, приплыли. Витанки. Я кудысьці пабег. Кудысьці туды, куды мне нельга. Ага. То бок гэтыя галовы там выбухаюць. Давайте паглядзім, як гэта адбываецца.
Ёсць у нас вахтёр, які адрывае галовы. Слухай, а абавязкова? Так, сюды нельга. Ёсць шлях толькі сюды. Ля. А, ну мы яшчэ жывыя. Все добра. О. Ля, якая прыгажосць. Так. Футболіст з цябе, вядома, такі сабе. А, у залежнасці ад таго, колькі яны накрычаць, ён будзе мацней біць. Разбегчыся. Ну, ўсё адно ні халеры не атрымалася. Давайте, няхай ён бяжыць, а мы будзем спяваць. Блин, мне не даюць курсора. А, слухайце, штосьці спрацавала. Давай яшчэ раз. Як яны прышпільна гучаць. Брамара мы амаль што забілі, дарэчы. Ля, не дабілі трошкі. Ой, зараз будзе. Вось гэта разбег. Пяем, хлопцы. Арыгана попросила як мага гучней. А, мы уже можем катиться. We love you, we love you. О. Гимнастика. Вось у мяне есть шалом, яго трэба зняць.
Развесяліўся. Як мала чалавеку трэба для шчасця. Усяго толькі магчымасць падрыгаць сябе за вочы. О, мінус вочы. Непрыстойна. Ух! Сёння арыгана шалаўлівая. Што гэта за гумка? Чаму яе робіцца больш? Это мозг? Магчыма. Всё? Спишь? Ну спи давай. О, дякую. Все, нам голову адрамантавалі. А що ж ви робите, скотиняки? Не чапайте зайца. Ля, пришпильники. Хоба. Хоба. Шо робиться? Шо робиться? Ага. І ми зноўку ў круглым сусвеце. Але вось у нейкім дуже асаблівым. Ля, капец. Ну, пайшлі глядзець. Зайцы піпец якія кайфовыя. А, гэта мы заглядаем унутр гэтага смайліка. Унутры гэтага смайліка у нас нейкая вадкасць. О. О. Вось гэта мозг. Вось гэта мозг. І не толькі мозг. Бачу тут сэрца, бачу тут лёгкія, бачу вочы трошкі. Яшчэ яго можна казытаць.
Няхай падыхае. Вітанкі, Эль Паўлік. А мы тут ржэкаем трошки. Дзе цябе яшчэ можна памацаць? Насамрэч для гэтага нават кальян не трэба. Трэба проста заснуць у дзяцінстве. Дзякую за вадзіцу. Ля, ён выбухнуў. Ні халеры сабе. Мы знішчылі аднаго, яшчэ два. Окей. Што ўнутры цябе? Нейкія дробныя жэўжыкі. Нібы прусакі, але не прусакі. Гэта запалкі, мабыць? Запалкі. О, глядзіце, хто тут сядзіць. Гэта ж літаральна мыш. Адна з тых, якую я маляваў. О, душэўна сядзім. Мы шашлыкі больш робім, Эль Паўлік. Справы добра, таму што шашлычкі. Трэба на шампур нармалёва панасаджваць. Стой, стой, стой. Во. Цяпер усім хопіць. Містару Сінкеру, Эль Паўліку, Арэгані і мне. О, вітанкі. А ты чаму сэрца хаваеш? Ну-ка. Ты дыш. І застаўся апошні. Шашлыкі мы пасмажылі. А тут што нас чакае? Ідзі ў сраку. Тут нас чакае мясарубка. О, як жа гэта ў нас без мясарубкі-то? Ну-ка, зайцы. Вось. Нам наглядна паказваюць, як менавіта працуе мясарубка. Насамрэч там унутры сядзіць жэўжык, які з дапамогай дрэлі, пілы, яшчэ чагосьці мяса разбірае. Божухна.
Ну ты ж бачиш. Ось. Опа. Гульня называется Happy Game. От моей улюбленной Аманіти дизайн. Трошки хоррорная. Звичайно, яна робить миленькие гульні. А тут у нас трошечки хоррорная. А калі тебе туды ж закинуть? Ага. Вылазь. О. І яшчэ один. Трошки, ну трошки. Бачыш, шчаслівыя зайцы сядзяць сабе у бяспецы, а зараз мы ім кінем гэтага жэўжыка, і яны яго разбяруць на дужа-дужа дробныя часткі. Смачна есці. Ля, що з яго атрымалася? Мы сапсавалі мясарубку, вот што дзеецца. І вырашылі апошні пазл туташні. У выніку мясцовае сонца цёмнае забівае трэцяга жэўжыка, які спёр нашу цацку. У Арыганы траўма, таму што Арыгана бачыла гэту гульню тройчы ўжо на сённяшні дзень. Таму што ў гэтую гульню гуляўся малаточак, і Тодзі, і вось цяпер я. Так, гэта у нас трэцяя цацка. Трэцяя. А, то бок гэта другая, а яшчэ хутчэй за ўсё будзе трэцяя нейкая. Вось гэтая імперыя мне падабаецца больш за рымскую. Не. Мы ўжо, здаецца, размаўлялі на гэтую тэму. Я ўжо казаў, што рымская імперыя лухта, што я ў дзяцінстве захапляўся грэкамі, а рымляне яны проста стыбзілі ўсю міфалогію і нейкім нецікавым чынам. Ну, тым больш трэці рэйх, божухна. Гэта зусім лухта. Так. Магчыма, ось мы тады беглі за мячыкам, магчыма, насамрэч ён узгадвае не мячык, а шчанё. І насамрэч у нас не стырылі мячык, а забілі шчанё. Так. Окей. О, мы робім добрае надвор'е. Давай. Слухайце, калі б у жыцці былі гэткія магчымасці, я б сабе кожнага дня рабіў бы навальніцу. Глядзіце, як кайфова. А што з табой рабіць?
А, во. Ну, мяне больш шакуе, што сапраўды шмат аматараў гісторыі чамусьці любяць захапляцца і жартаваць на тэму фашыкаў. Шчыра не разумею, на якую халеру гэта ўсё робіцца. Так, што з табой рабіць? Вось мы яго бачым. А што цяпер? Эстэтыка? Матка боская. Эстэтыка. Так, у адваротны бок таксама можна круціць, але навошта? Вось мы яго праявілі. Цалкам. Што з табой зрабіць? Маланкай? А слухай, магчыма. О! О! Ля, глядзіце, гэта амаль што Dark Souls ужо пачаўся, таму што мячы. О, кайфово. Вогнішча няма. Ну вось мы намагаліся распаліць. А цяпер будзем рваць зуба. Ля, як прыгоженька, глядзіце. Хутчэй за ўсё гэта гісторыя пра то, як хлапчука і ягонага сабака некаторая паскуда забуліла. І цяпер у нас траўма. Дзе ў сраку? Ён сказаў, куды? Я кажу, ў сраку? Опа. Ля, глядзіце, штосьці трыпафобнае. Штосьці з велічэзнай колькасцю адтулін. І з гэтым не той, каб штосьці можна зрабіць было. Хоп. Тэлепартацыя адбываецца. Ні туды, ні сюды. О. О. Джек. Перший сусветны. Магчыма, магчыма. Выглядае падобна. Ну, у нейкія дзіўныя ты часы эльпаўлік жыў. Таму што калі б мяне ў школе булілі і я б там каму-небудзь селезёнку парваў, то мяне пакаралі б дакладна. А калі б яшчэ лыжнай палкай у твар, то б мяне ўвогуле паставілі, як то кажуць, на ўчот. Ці што яшчэ горш. Так, а што тут рабіць-то, божухна? А, мы яму... О, глядзіце, як прышпільна! Божухна, які кадрык!
Кайфовый. Будем рухаться? А, вы глядите 1, 2, 3. А, яшчэ і 1, 2, 3 і ў пэўным напрамку. Ой, глядзіце, якое кайфовае. Супер. Хочу сабе такое. Давай, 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 давай. Мяне заўжды пытаюць, а чаму у цябе няма праў, чаму ты аўтамабіль сабе не прыдбаеш? Я вось гэткае хачу. Кайфова. Вось гэта я разумею. Кайфы. Я хочу цэлую гульню про тое, як падарожнічаць на вось гэткім сродку перасоўвання. А, халера, разламаўся. Кайфовы шагаход. Чаму чалавек хутчэй за коня? А чаму? Ну, лагічна. Так. Я зноку згубіўся, халера. Ну, пайшлі. Дарэчы, адзін з маіх найулюбёнейшых жахасцікаў менавіта пра Першую сусветную. Фільм называецца «На варце смерці». Там да халеры такая таямнічая атмасфера, шмат калючага дроту, шмат анамальнага. Всё, як я люблю. Так, я бачу ягоныя рогі. А што з ім рабіць? Ён там не адзін, халера. Дарэчы, трэба пераглядзець будзе «На варце смерці». О, у аднаго немагчымы трохкутнік, у другога кій, у трэцяга наш сабака. О. Маскіроўка, шаноўныя. Кожная гульня Amanita Design гэта Immersive Sim. І вось зараз у нас адбываецца сацыяльны стэлс. Мы здабылі шалом мясцовых абарыгенаў і замаскіраваліся пад іх. Ну, не знялі, таму што нямецкія концлагеры гэта... Добрыя рэжысёры за гэта не возьмуцца праз павагу да тэматыкі, а усялякія ахвочыя да хайпу лёгкага звычайна такія сабе ў сэнсе здольнасцей кінематаграфічных. Таму што відавочна гэтакая балючая тэма, гэта просто хайп.
Так, карацей, яны выклікалі наш дух і намагаліся яго зжэрці. О, цікава. І нават зжэрлі. Дык калі вось адлюструю, што адбывалася, дык гэта дакументалкі. Для гэтага ёсць дакументалкі. Дакументалкі, дарэчы, сапраўды жахлівыя. А менавіта жахасцік. О, дарэчы, наш сабака знайшоўся. Для таго, каб гэтая тэматыка ператварылася з дакументалкі ў жахасцік, трэба штосьці дадаць. А там ёсць імаверна, што дададуць лухту. І вось тут ужо у нас пытанне павагі. Так. А што гэта? Яны не страшныя. З якой такой халеры яны не страшныя? Яны не страшныя могуць быць нам, таму што нам з самага дзяцінства забіваюць галаву другой сусветнай вялікай айчыннай, і мы звычныя. Мы шмат усялякіх фотаздымкаў бачылі ад самага дзяцінства. Але насамрэч, вядома, яно жахлівае. О, ці то мне здаецца, ці то ў яго... А, яго нагрузіць трэба, бачце? У яго там нейкія вочы праяўляюцца. Оп. Не, відаць, не гэтак нагрузіць трэба. О, спрацоўвае. Скатыняка. О, кайфовенько. Якія тут файныя спецэфекты. Ну, лапцям ніколі нічога не перашкаджае. Асабліва мозг. Пакуль зялёная. Гэта ў нас ужо ідзе этна-хорар. Шосьці ў лесе. Відавочна здохла. Мінус сабака. А, не мінус. Шосьці или Паўлік, у цябе дзіўныя вымогі да кінематаграфічнай індустрыі. Калі так пячэ, то бяры ды і гэта самае, ды здымі. Хто ж табе перашкаджае?
Опа, а, это вода. А что это? Быў лес, а цяпер балота. Трымай. Ой, які прыгажончык. Маску здымаць з яго нельга. Жэрці ён не хоча. А, можна здымаць маску. О, тентаклі пайшлі. Калі націскаем, застаецца одна тентакля. Можна памацаць тентаклі і сябе. Гукі ў гэтай гульні шыкоўныя насамрэч. Увогуле ва ўсіх гульнях аманіты дызайн, асабліва ў самаросце, там музыка просто зашибенная. Так, дык як цябе памацаць? Што з табой яшчэ можна зрабіць? Гэта не адчапляецца. А, ці мне падалося? Мы можам хапаць пэўныя канкрэтныя тентаклі. А на што гэта ўплывае, трошкі незразумела. Ага, що ж ці было? Во. А, конкретная тентакля. А що з ёй рабіць? У-ху! Вось што значыць прапрацаваная фізіка ў гульні. Вітанкі ватафака. Шо ты, як твае справы? Нагуляўся на сёння? А мы тут бачиш, якую цудоўную халеру мацаем? Дык яны адрываюцца. Карацей, усе тентаклі трэба павыдзіраць. О! Ачуньвай, Паўлік. Бач, які ты ўразлівы. Гульня шыкоўная. Дужа люблю аманіту дызайн. Залью тое, што мы прайшлі
надоечы на YouTube, потым трэба будзе перапрайсці самаросты першы, другі, трэці. Так, агеньчык. Сапраўднае балота, дарэчы, шаноўнае гаспадарства, мы на Палессі. Так, і що тут у нас? Ну, ведаеце, тыповае Палессі. Да сустрэч, завітвай. Торф палыхае. Не, дык гэта самае. Балотныя газы. Звычайная халера. Опана. Мы зноўку загубілі сваю галаву. Да што ж ты будзеш рабіць? Так. Рыбки. О, якая рыбёха. О! Бачылі? Там была наша голова. А як мы яе дасталі? А, калі хапаць за гэткае, то яно рассыпаецца, а калі хапаць за ценявое, то з ім можна працаваць. Від танкі Nuclear Revenge. Продовження сталкера. Так! Гэта вось проста лакацыя дуже пасуе па атмасферы. Я гэткае люблю. Так. А що ж нам трэба рабіць? Тут мы нічога памацаць не можам. Мы можам хапаць ось так, ось так. А за цябе можна ухапіць? Слухайце, нібыта можна. О! Зжэр. А, трэба схапіць, даць сабе. Потым скарміць. І вось як гэта працуе. Смачна есці, мой маленечкі. О! Голова знайшлася. Ну, слухайце, тыповы ранак на Палессі. Ну, абсолютно звычайна. Вау! А цяпер ад нас засталася толькі галава. Так. Гэта що за жгутик? Так, цябе нібыта можна мацаць. О! Яшчэ вока. Колькі там у цябе вачэй? О, смачна есці. Картопля? Ну так. Бач, трошки проросшая, трошки з вочками. Опа. Оборвали.
Вітанкі Тулава. Колькасць агеньчыкаў змяншаецца, то бок хутка мы пойдзем з балота. Так. А што ў нас тут адбываецца? А дзе мы? Я нават нас не бачу. Варочаць можна толькі праваруч. І што ў выніку мы атрымліваем? Шчыра кажучы, не ведаю. Гэту халеру нібыта таксама можна памацаць. А не, гэта мы мацаем прастору. Так, анамаліі гравітацыйныя плюс электрычныя. Можна разагнаць. Выпрацоўваем электрычнасць. О. Мы цяпер самі ператварыліся на анамалію. Ля, як прыгоженька. О, гэта мы. Дзень добры. Мы трошки захраслі ў анамаліі. Але зараз мы выламаем. І ўсё будзе добра. Хух. Вось толькі трошки мне не падабаецца гэтыя страбаскопы. Вось гэтыя. Трошки вачам боляча. А ва ўсім астатнім гульня шыкоўна выглядае. Ты хто? Хапайся. О. Гэта у нас Bloodborne пайшоў. О, вітанкі. А ты сапраўдны? А, не сапраўдны. Мінус сабака. Мінус мы. Ля. Кудысьці падаем. Адчапіся. О. Не халеры сабе. Так. А, трэба перавярнуць. Во, цяпер адчапляемся і падаем уніз.
Колькі тут усяго вострага, бачце? Ай-яй-яй. Па нам лупашаць электрычнасцю. Хух. Ляцім далей. Такие, ведаеце, просто ляцелі, перапыначак на электрашок і ляцім далей. Так, ну гэта я ў піжамцы. Гэта мае малюначкі, якія мы малявалі на пачатку гульні. Заяц, сабака і мячык. Зайца з мячкам мы ўжо знайшлі, цяпер нам застаўся толькі сабака. Як я разумею. Вау. Мы зноўку можам варочаць, але толькі супраць гадзіннікавай стрэлкі. А што зрабіць-то трэба? Так. Дык а шо? Мяне фігарыць цёмнай маланкай. Мы можам варочаць всё наўколле строга ў адным напрамку, але невядома за якой заканамернасці. Ну, то бок усё яно трошки варушыцца, але спыняецца. Мало таго, што яно невядома як варушыцца, дык яшчэ і невядома навошта. Навошта мы варочаем гэта? Каб што? І чаму толькі ў гэтым напрамку? І мы можам толькі варочаць. Больш тут нічога і няма. Що ти хочеш мені сказати? Осторожно.
Может здарыцца головокружение и эпилепсия. Фух. Фух. Все живые? Так. Мы знову спать. Так, чекайте, у нас есть собака, есть заяц, есть мяч. Мы прочнулись? А, не прочнулись. Не, шановные, мы не прочнулись. Можно уже вочы расплюшваць. На жаль, гульня скончылась. Блин, як я люблю Аманіту дызайн. Яны нават хорарчык зрабілі адмыслова для мяне. Цяпер трэба, каб яны сумясцілі самарост з Happy Games, каб атрымаўся прыгодніцкі хорар, вось як я люблю. Таму што ў самаросце у нас прыгоды, але такія атмасферныя, не зусім хорарныя. А тут чыста хорар. Трэба, каб яны сумясцілі, каб атрымалась гульня году, гульня на ўсе гады. І, дарэчы, гэтая гульня ў нас адчуваецца трошкі інакш у тым сэнсе, што ў ёй няма аніякіх картак, няма аніякіх калектаблсаў. То бок раней, ось вы памятаеце, там заўжды штосьці можна было збіраць. Тут не. Тут няма. Вот, а гэта ўсё? Давайте паглядзім, куды яшчэ можна націснуць. Магчыма, калі мы зараз націснем Continue, мы апынемся дзесьці ў іншым месцы. Таму што, ну, відавочна, наш хлопча не выжыў, так бы мовіць. А, не. На жаль, гэта не оно. На жаль, мы зноўку ось тамака. Твоя гульня году прыгоды Інжыха? Ну, магчыма. Усе хваляць Kingdom Come Deliverance 2. Магчыма, я пахвалю, калі да яе дабяруся, але хутчэй за ўсё там не будзе надта цікавага для мяне контенту. Ну, у тым сэнсе, што, вядома, там прыгоды ёсць, і эксплоринг ёсць, але ён такі гумарыстычна-гістарычны, прыгодніцка-прыгодніцкі, а я люблю, каб было трошкі, ведаеце, анамальнае, трошкі жахлівае, трошкі вось гэткае ўсё. Таму хутчэй за ўсё мне спадабаецца Kingdom Come Deliverance, але гэта ўсё ж таки не тое. Не гульня году. Гісторыі я такой не люблю. Не, калі гісторыі жахлівыя, то без праблем. Напрыклад, усё сталкеры таксама былі гісторыі. А там, вось бачыш, і смешна і боляча. Смешна і боляча гэта жыццёвая чарнуха. Гэта бытавое. Гэта нашае звычайнае жыццё, таму выбач, хлопча, выбач.
чамусьці ты не можаш прачнуцца. Магчыма, дарэчы, будзе Happy Games 2 і мы яму дапаможам. Таму што відавочна яны паспрабавалі сябе ў хорарах. Калі яно там акупілася, то хутчэй за ўсё будзе працяг які-небудзь. Ой, вось такая халера шаноўная. Арга напужала нас, што гульня доўгая, што малаточак доўга ў яе тупіў. Але, на жаль, гульня выявілася зусім недоўгай. Таму зараз мы пойдзем у рэйдзік. Заўтра рыхтуйцеся да сапраўды доўгага стрыму, таму што заўтра ў нас будзе прэй. Заўтра мы будзем прыгоднічаць, стэлсіць. Ух, заўтра будзе добра. Ух, я зраблю дранікі. Я нагатую ежы усялякай, будзем швэндацца па касмічнай станцыі, хаваючыся ад мімікаў, гэта будзе легендарна. Доўгі стрым будзе, пачну дзесьці а 6, каб гадзінак 5 пасядзець. Такая вось халера. А на сёння ўсё. На сёння ўсё. Ляцім да каточка. Да сустрэчы заўтра. А, заўтра Еўрабачанне. Ну, мяне яно не надта цікавіць, таму я лепш у прэй пайду. Калі раптам Еўрабачанне стане надта нудным, зазірайце да мяне. Дзякую, дзякую. А, яшчэ і ноч музеяў, божухна. Якая насычаная субота. Так, ну добра, карацей, все, да заўтра, зазірайце, буду рады. А зараз паляцелі да каточка.